І вядомыя творы Кандрата Крапівы разам з жыхарамі Прынёмання прачыталі прадстаўнікі мясцовай улады. Рэспубліканская акцыя «Чытаем разам» ладзіцца ў межах года культуры з мэтай папулярызацыі беларускай літаратуры. Першымі прыгажосцю роднага слова і трапнымі вобразамі выбітнага беларускага сатырыка пранікліся гродзенцы. Байкі Кандрата Крапівы цягам дня гучалі ў розных філіялах абласной бібліятэкі. Тацяна Барановская таксама далучылася да чытачоў. Прадстаўнікі ад улады, кіраўнікі прадпрыемстваў, творчая інтэлігенцыя, студэнцкая і вучнёўская моладзь. Гэтымі днямі усе чытаюць па-беларуску. Прычым творы аднаго з найбольш яркіх прадстаўнікоў айчыннай літаратуры Кандрата Крапівы. Я расту вось тут, под плотом, и не так давно взошла, а уже многим обормотом руки-ноги поперла. Крапіва – байкапісец, сатырык, паэт, драматург, шматгранны пісьменніцкі талент выбітнага беларуса кранае за жывое і сучаснага чытача. Ён быў такі чалавек, які стараўся выкрываць усе тыя хібы, якія маюцца ў грамадстве ў цэлым, якія могуць быць у асобнага ўзятага чалавека з дапамогай вершаванага радка, з дапамогай слова. Ну і мне здаецца, чалавек, не кожны чалавек заслугоўвае таго, каб яго, допустим, імя насіла тая альбо іншая установа. Імя Кандрата Крапівы якраз таки носіць адна школа нашай рэспублікі. Да акцыі «Чытаем разам» сёлета ахвотна далучыліся прадстаўнікі ад улады. Яны пагаджаюцца, што Кандрат Крапіва – постаць сімвалічная для беларускага народа. Это знаковое мероприемство. Кандрат Крапіва – классик белорусской литературы. На его творах мы выросли, у школе яго байки вывучали, декламировали, поэтому вельмі приемно сегодня побыть у студэнцкай аудитории, прадекламаваць яго вершы, яго байки, ну и побыть у той доброй атмосферы, якую дарыць гэты пісьменнік. Сёлета святкуецца 120-гадовы юбілей з дня нараджэння Кандрата Крапівы. Сумеснае чытанне яго твору ў Гродні толькі пачатак маштабных літаратурных мерапрыемстваў, запланаваных у вобласці на гэты год. На працягу ўсяго года мы разам будзем чытаць творы Лізы Ашэшкі, кнігі ваеннай тэматыкі, творы Максіма Богдановича і так далей. Мэта акцыі – прыцягнуць увагу беларусаў да нашых беларускіх кніг. Да слова класікаў беларускай літаратуры чытаюць у многіх краінах свету. Найбольш часта перакладаемыя творы Васіля Быкова і Янкі Купалы. Сумеснае чытанне байку Кандрата Крапівы ў бібліятэках Прынёмання стала толькі першым у шэрагу літаратурных мерапрыемстваў. У год культуры чытаць разам будуць і іншых беларускіх пісьменнікаў. Наступную акцыю прысвяцяць айчынным творам ваеннай тэматыкі.